У Беларусі налічваецца 1300 палітвязняў, а рэальная лічба людзей, якіх пераследуюць па палітычных крымінальных справах, дакладна невядома. Але кожны і кожны можа дапамагчы тым, хто несправядліва апынуўся за кратамі. Як жа падтрымаць палітвязняў у Беларусі? Лісты, паштоўкі і тэлеграмы. Самы просты спосаб падтрымкі – ліставанне. У канверт можна ўкласці маркі, чыстыя паштоўкі, каляровыя звычайныя лісты, налепкі, размалёўкі, малюнкі, віктарыны ды іншыя. Патрымаць словам зняволеных можна і онлайн. Праз майстэрню паштовак салідарнасці, клетачку орг і пісьмобел. Яшчэ адзін хуткі спосаб – адправіць палітвязню тэлеграму праз пошту ці па тэлефоне на гарадскі нумар 166. Палітвязні адзначаюць, што лісты і паштовкі салідарнасці вельмі падтрымліваюць і даюць разуменні, што яны не забытыя. Перадачы пасылкі бандэролі. Любы чалавек можа перадаваць перадачы да 30 кг у месяц для зняволеных у СІЗА, але іх варта абмяркоўваць і узгадняць са сваякамі, каб вязень атрымаў тое, што яму сапраўды неабходна. Аднак у неабмежаванай колькасці палітзняволеным да суда можна адпраўляць бандэролі ці пасылкі. Дасылаць можна садавіну і гародніну, каву і гарбату, печыва, цукеркі, шакалад, сродкі гігіены, канверты, шыткі, алоўкі, асадкі ды іншае. Не забудзьцеся ўкласці спіс таго, што пасылаеце. Грашовыя пераводы. Да ўступлення прысуду ў сілу кожны можа падтрымаць вязню грашовым пераводам. Зарабіць яго можна праз пошту і інтэрнэт-банкінг. Грошы будуць залічаныя на асабісты рахунак зняволенага, і ён зможа замовіць у турэмнай краме прадукты харчавання, прадметы першай неабходнасці, прысмакі і іншыя неабходныя рэчы. Распаўсюд інфармацыі пра палітзняволеных. Беларускія ўлады спрабуюць схаваць інфармацыю пра палітзняволеных і ціснуць на іх рознымі спосабамі. Абмяжоўваюць ліставанні, пазбаўляюць перадачы спатканняў з роднымі, узмацняюць рэжым утрымання, дадаюць новыя крымінальныя артыкулы. Таму самае малое, што можа зрабіць кожны, гэта распаўсюджваць рэальную і актуальную інфармацыю пра зняволеных і сітуацыю, у якой яны апынуліся. Чытай вясну, абірай палітвязня і дапамагай!